Мае 4 ноги, а не пойдзе. Мае пух і пер'е, а не паляціць. Мае душу, і то не заўсёды. Што гэта? Правільна, гэта ложак. А як прыбраць ложак, каб ён глядзеўся прыгожа? Карэнныя жыхаркі з вёсак Лідскага раёна нам паведамілі, як засцілаць ложак па-святочнаму правільна. І пачыналася ўсё з сеняка, напханага сенам альбо саломай. Яго ўзбівалі і раўнамерна раскладалі па паверхні ложка. Затым бралі прасціну, льняную альбо баваўняную. Сёння мы засцелім льняную прасціну. Калі ласка. Потым на прасціну засцілалі коўдра, запраўленая ў падкоўдранік. Коўдра складывалі на палову згінам да вонкавай стараны ложка. На коўдра слалі прасціну, упрыгожаную зубамі. Спачатку былі прасціны чыста льняныя з льнянымі зубамі, пазнейшыя прасціны з'явіліся баваўняныя з баваўнянымі зубамі. Паверх коўдра засцілалі льняную альбо баваўняную прасціну, упрыгожаную вязанымі зубамі. Але засцілалі так, каб верхні край зубоў выходзіў за межы бакавіны ложка. Апошнім засцілалі дыван або посцілку. Яны лічыліся святочнымі, а прасцейшыя суконныя коўдры і льняныя дзяругі ўжываліся штодзённа. Посцілкі і дываны складвалі такім чынам, што натуральныя заломы ад згіну утваралі добрую мяжу, роўную, пры засціланні ложка. Падушкі абавязкова накрывалі накідкамі. Сёння мы пакрыем падушкі баваўнянымі накідкамі, якія вышылі рознакаляровымі ніткамі. Мода на такія накідкі была ў 70-е гады 20-го стагоддзя, але яшчэ ранейшыя накідкі выконвалі з марлі, яе накрухмальвалі і выбіралі мярэжкай. Пазнейшыя накідкі у савецкі час, у 80-е гады, можна было набыць у магазине. Ну што ж, у нас атрымаўся прыгожы ложак. Ён выглядае сіметрычна, строга і адначасова урачыста. Ложак не толькі патрэбная рэч у хаце, яна павінна упрыгожваць інтэр'ер і з'яўляцца яе арганічнай часткай.